Беларускі тэатр рос у міжваенныя гады гэтаксама натхняльна і імкліва, як літаратура і жывапіс, бо яшчэ ў гады першай сусветнай і польскай акупацыі пакрысе рыхтаваўся да фантастычнага старту. Вандроўныя тэатры Ігната Буйніцкага і Уладзіслава Галубка, самадзейныя тэатральныя гурткі пры беларускай хатцы закладвалі падмурак будучага выбуху, бо назапашвалі рэпертуар, выхоўвалі рэжысёраў і актораў, абзаводзіліся вернымі гледачамі. Першае беларускае таварыства драмы і камедыі, аб'яднанне вакол якога згуртаваліся ўсе спрычыненыя да самадзейнага пакуль тэатра, было ці не першай творчай арганізацыяй у Беларусі. Яно паўстала ажно ў красавіку 1917 года з ініцыятывы Фларыяна Ждановіча, Ігната Буйніцкага і Ігната Фальскага і ў часы існавання БНР выконвала функцыі дзяржаўнага тэатра. У таварыства ўваходзілі ўдзельнікі драматычных гурткоў, хор, кіраўнік Уладзімір Тэраўскі, танцавальная група, кіраўнік Часлаў Родзевіч і аркестр народных інструментаў, кіраўнік Дзмітрый Захар. У рэпертуары тэатра былі «Раскіданае гняздо», «Паўлінка», «Прымакі», «Янкі Купалы», «Антось Лата» Якуба Коласа, «Пінская шляхта» Вінцэнта Дуніна Марцінкевіча, «Хам», «Рысь» Элізы Ажэшкі, «Модны шляхцюк» Каруся Каганца, «Кветка папараці» Канстанцыі Буйло, «Бязвінная кроў» Апошняя сустрэча Уладзіслава Галубка, «Пашыліся ў дурні» Марка Крапіўніцкага, «Міхалка» Далецкіх, «Сватанне» Антона Чэхава і іншыя. Калектыў развіваўся на прафесійнай аснове і ў сваёй дзейнасці абапіраўся на народныя традыцыі першай беларускай трупы Ігната Буйніцкага. Пасля спектакляў звычайна наладжваліся дэкламацыі, выконваліся народныя танцы і песні. Трупа выязджала на гастролі ў розныя гарады Беларусі. Такім чынам, у 1920 годзе заставалася толькі карыстацца магчымасцямі, якія даваў творцам верлівы час. Менавіта на базе таварыства ў 1920 годзе быў утвораны першы беларускі драматычны тэатр, так званы БДТ-1, які ў хуткім часе атрымаў імя Янкі Купалы. Аснову трупы і рэпертуара БДТ-1 склалі рэжысёры і акторы, знаёмыя адно з адным па менскім тэатральным руху. У лістападзе 1926 года ў Віцебску адчыніў свае дзверы БДТ-2, цяпер Віцебскі драматычны тэатр імя Якуба Коласа. Трупа тэатра амаль цалкам складалася з маладых і амбітных выпускнікоў беларускай драматычнай студыі ў Маскве. Навучаныя пасярод смелага эксперыментальнага тэатральнага мастацтва Масквы і Ленінграда, акторы БДТ-2 прынеслі ў беларускае тэатральнае мастацтва эксперыменты Мейерхольда і сучаснае разуменне сцэнічнай мовы. Некаторы час рэпертуарнай часткай тэатра кіраваў Францішак Аляхновіч. На сцэне БДТ-2 ішлі ягоныя п'есы. З 1924 года дзяржаўным тэатрам стаў і вандроўны тэатр Уладзіслава Галубка, адзін з самых паспяховых тэатральных калектываў міжваеннага часу. Тэатр быў менавіта вандроўным, а значыць, не меў сталай пляцоўкі ў Менску, а вазіў свае пастаноўкі па вёсках і мястэчках Беларусі. Любоў гледачоў да вандроўнага тэатра, расповеды пра пераезды ад вёскі да вёскі, праз зімовыя лясы і спёкатныя летнія палі пакінулі па сабе процьму легенды анекдотаў, шчодра рассыпаных у мемуарах яго ўдзельнікаў.
У 1931 годзе вандроўны тэатр вырашаюць паставіць на кантроль і адмяніць вандроўны характар, у якім бачыцца занадта шмат волі. Так у Беларусі з'яўляецца БДТ-3 са сталай пляцоўкай у Гомелі. У 1926 годзе арганізуецца і беларускі дзяржаўны габрэйскі тэатр, трупа якога таксама складалася з выхаванцаў маскоўскіх драматычных студый. Гэта быў надзвычай смелы, эксперыментальны тэатр, які замацоўваў у беларускім тэатральным мастацтве авангардысцкія традыцыі Саламона Міхоэлса. Дэкарацыямі спектаклей часта станавіліся самыя сучасныя творы авангарднага мастацтва. Такое імклівае і рознаскіраванае развіццё патрабавала і свайго уласна беларускага рэпертуару. Таму на запыт тэатраў адказалі і літаратары: Янка Купала, Міхась Чарот, Францішак Аляхновіч, Мойша Кульбак, Эдуард Самуйлёнак, Міхась Грамыка далучыліся да стварэння ўласна беларускай драматургіі. У міжваенны час распачалі свой шлях зоркі беларускай тэатральнай сцэны Аляксандр Ільінскі, Антук Крыніца, Лідія Ржэўская, Стэфанія Станюта, Антон Згіроўскі. Сярод нашумелых спектакляў 1920-х тутэйшыя і на тэрасе ў пастаноўцы БДТ-1, апраметная і цар Максіміліян БДТ-2, замураванай сцяной і пан Сурынта Галубка, птушка шчасця Аляхновіча, Мікіта Улапаць Чарота. У 1937-38 годах падчас масавых рэпрэсій загінулі амаль усе пачынальнікі беларускага тэатра. Былі расстраляныя Фларыян Ждановіч і Уладзіслаў Галубок, знішчаная амаль цалкам трупа БДТ-3, загінуў ад рукі спецслужбаў Францішак Аляхновіч. Тэатр — справа, якая жыве кароткім, амаль эфемерным жыццём, але набытак міжваеннага тэатральнага мастацтва быў настолькі багатым і ўражвальным, што і сёння свабодны беларускі тэатр рушыць у вынайдзеным тады кірунку.